Мястэчка Барань, Аршанскі раён, Віцебская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Дарэчы, вось гэтую старажытную назву Барань у мястэчка спрабавалі некалькі разоў адабраць. Адзін раз хацелі назваць пасёлак імя Сталіна. Другі раз хацелі назваць Барань мястэчка Адраўск. Маўляў, што мястэчка знаходзіцца на рэчцы Адраў і павінна называцца Адраўск, а не Барань. Ну, а трэці раз хацелі перайменаваць у пасёлак Заслонаўск. Але вось з Божай дапамогаю разумным людзям удалося адстаяць гэтую старажытную назву Барань. Недарэмна ж она паходзіць ад слова «бараніць», а значыцца, гэтае месца заснавалі людзі мужныя, якія гатовы бараніць сваё мястэчка і свой край да апошняга. Ну дык што, заглянем да іх у госці? У 1873 годзе мясцовы прадпрымальнік Макшыцкі даведваецца аб тым, што калісьці даўным-даўно вось тут, у Барані, быў кульны двор, што тут капалі руду, плавілі жалеза, выраблялі кулі, ядры, і што тут яшчэ з тых часоў жывуць нашчадкі, ну, тых майстроў па металу, якія памятаюць яшчэ іхнія сакрэты. І вось Макшыцкі вырашае заснаваць тут у Барані металічны завод па вырабу цвікоў і дроту. Ён сюды прывозіць паравую машыну, заводзіць станкі з Германіі, Швейцарыі, і тут пачынаюць на заводзе вырабляць не толькі цвікі і дрот, а жалезны купарвас і пружыны. І вось перад першай сусветнай вайною, панове, на гэтым заводзе працавала ўжо больш за 350 чалавек. І завод даваў у год прыбытку 1 000 000 рублёў. Дарэчы, захаваліся і вось гэтыя старажытныя пабудовы таго металічнага завода. Калі пачалася Вялікая Адчынная вайна, панове, то гэты завод баранскі быў эвакуіраваны, і на ім пачалі вырабляць боепрыпасы. І думаю, што вось гэта самаходка таксама біла ворага снарадамі, зробленым на баранскім заводзе. А пасля вайны завод вярнуўся назад у Барань. І вось тут былі распрацаваныя на заводзе і выпушчаныя першыя, заўважце, першыя радыёстанцыі для чыгуначнага транспарту. Тут былі выпушчаны такія знакамітыя радыёстанцыі, як Марс і Чыж, Тюльпан і Кактус. Ён і сёння цудоўна выконвае сваю задачу на патрэбу нашай гаспадаркі і абарону айчыны.